Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар. І сёння Добрый такі вечар, прыемны дзень, як заўсёды. Чацвер. Так, чацвер. І вось мы павяртаемся з тым, што было Курсы вярнуліся спынена. нарэшце. Курсы па гісторыі на сённяшні дзень Віцебшчыны. Вось, вярнуліся ў эфір. Гэта добра, і сёння будзе вельмі цікава, таму што гаворка пойдзе не пра сам Віцебск, а пра Бешанковічы. Вось, таму што Бешанковічы блізенька зусім. Можна сесці і ў выходны дзень взяць дыскатацыю Але там паглядзець. асабістая свая гісторыя, свой музей, таму будзе шмат цікавага. Ты ж хацеў пачаць вандроўкі па Беларусі? Не Вось, так, як вось. Але ты захацеў вандраваць па Беларусі. Вось, і можна пачынаць адразу з Бешанковіча. Блізенька зусім ад Віцебска, і шмат чаго цікавага там ёсць, і сёння даведаемся пра асноўнае. Ось і будзем пачынаць гэта. Добрый вечар яшчэ раз. І адразу прадстаўляем нашых гасцей. Гэта Станіслаў Леаненка, самы вядомы, напэўна, краязнаўца Бешанковіцкай зямлі, і Марына Бірукова, дырэктар Бешанковіцкага раённага гісторыка-краязнаўчага музея. Добрый вечар. Добрый вечер. Ну і мы ўжо тут паразмаўлялі, з чаго будзем пачынаць, і пачнем мы ўсё ж такі з краязнаўцы, а потым пяройдзем уже да музея. Станіслав, ну распавядзіце нам, калі ласка, калі ўвогуле ўзніклі Бешанковічы і паходжанне назвы, такую караценькую гістарычную даведку. Так, ну, як краязнаўца, я адразу хочу сказаць так, што дзе што напісана, ўсё не так. Гэта першы пастулат. Таму, ну, вызначыць дакладна, калі ўзніклі Бешанковічы, на дадзены момант, я думаю, можа ўжо і немагчыма. Як і пра кожны населены пункт. Як і пра кожны населены пункт. І для прыкладу, ну, вось Віцебскі Бешанковічы чым можна звязаць? Выязджаем з Віцебска, Бешанковічскае шассе, потым знак 974 год заснавання Віцебска, потым уезжаем у Бешанковічы, знак 1447 год, час узнікнення, Віцебскае шассе. Як бы все звязано, все 50 кілометраў. Але калі, ну, капнуць у гісторыю, в 974 годзе Вольга ўжо памерла і неяк заснаваць Віцебск не могла. Так, пра гэта мы ўжо так. Нават цэлае даследаванне у нас. Даследаванне цэлае. Таксама з Бешанковічамі ў 1447 год Казімір IV, ну, як бы пабудаваў царкву Бешанковічах у гонар выратавання сваёй жонкі Елізаветы. Шкада толькі, што ён ажаніўся з ёй ў 1454 годзе, а ў 47-м спакойна жыла ў Вені у свайго бацькі Альбрехта там другого, імператора Свяшчэннай Рымскай імперіі. Таму, ну, як бы цяжкавата вызначыць. Там афіцыйная дата лічыцца Мы бяром сярэдзіна 15 стагоддзя, і гэта ўжо ніхто не паспрачаецца, Бешанковічы былі як населены пункт. Далей вызначаем у дакуменце, калі першы раз напісана пяром 1508 год. І ні раней, ні на год, ні на два. Як вёсачка у Крывінскай воласці. А далей атрымае Магдыбургскае права, мястэчкам стане, гандлёвым, разбагацее, ну, як бы зараз плаўна так перайдзе ў раённы цэнтр. Гарадскі пасёлак Бешанковічы. Маленькі гарадок. А вось гэтая назва, яна ў гэтых дакументах заўсёды была вось Бешанковічы ці яна... Бешанковічы, да. Адразу, як бы, з першага запісу Бешанковічы. Гэта патронім, фармант Овіч, як бы, кажа, што это ад нейкага чалавека, можа, мянушка Бешаны, самы такое, або імя Бяша. Ну, мы ж ведаем усе, як называюць Бешанковічы яшчэ, так, што Шалёнкавічы. Але ёсць 5 варыянтаў увогуле, як тлумачыцца. Тапаніміка, навука вельмі складаная, і таму опять, ну, дакладна, 2 варыянты навуковыя. Гэта ад Бяша, 5 в сям'е, Бешмярбек, 5 пальцамі, і мянушка Бешаны. Все астатнія, ну, гэта ўжо нейкая так варыяцыі местных жителей. Ну, там же ёсць яшчэ варыянт, здаецца, што гэта плынь, так? Ну, Бешань. Плынь пасярэдзіне Дзвіны, што яна вельмі такая,
Ну, Моцна. топоніміка, наука складана, але все ж наука. І тому у яе ёсць спецыяльныя законы, і як бы, калі б пашла ад плыні ракіт, это было б быстрыца, быстрее какая-нибудь, але ніяк не Бешанковічы. Гэта, ну, не зусім навуковы, скажем, варыянт. Версия такая существует. Але ёсць. Ёсць. А жыхары як правільна завуць сябе? Бешан... Жыхары Бешанковічаў, Працягвайце. Бешанковічане у нас ніколі не кажуць. Ну, Мы вось. тутэйшыя кажам, і все. Не, ну гэта зручна, конечно. Так вельмі доўга просто промаўляць. Вось. Ну, можна пахваліцца тым, што Бешанковічы заўсёды належалі нейкім такім знакамітым людзям, па-першых, роды. Это князі друцкія. Потым пераходзіць да князёў Сапегаў. Нават валодаў год ці два Леў Леў. Сапега на самы вядомы, потым аддаў, як бы перадаў спадчыну сыну. Потым Агінская, перш жа князі, і заканчваюць графамі Храптовічамі. Увесь час былі такія знакамітыя людзі, роды, валодалі, ну, я думаю, імкнуліся, каб само мястэчка развівалася, прыносіла даход уладальнікам, а значыць і багацелі людзі. Вось. Ну, апошняе больш усяго засталося на спадчыну ад Храптовічу, бо гэта з 1775 года па 1917 гэты род валодаў Бешанковічамі. Людзі умелі зарабляць, былі вельмі багатыя. Самі уладанні іх зямельныя былі вельмі вялікія, таму яны пабудавалі тут палац прыгожы, які захаваўся. Прычым до нас прыязджалі, каб яго намаляваць. Вось гэта малюнак Наполеона Орды. Опять же, не апошні у Беларусі чалавек. Ну так. Вось. Ну і шмат пакінуў. зараз капітальны рамонт, вось перажыве гэты палац нейкі і будзе яшчэ вабіць вока много разоў. А каля палаца я вось тут прыгатаваў сколькі яшчэ усяго. Акрамя палаца захаваліся розныя гаспадарчыя пабудовы. Напрыклад, Вось пайшлі яшчэ фотаздымачкі у нас. Да. Гэта кухня лічыцца, але ж у нас краязнаўцы... Каб телегледачы разумелі, кухня за... Вось Да. кухня, вось пайшла. Вось, да. Ну, некоторые, скажем так, опять з краязнаўцаў лічаць, а может, это старый палац яшчэ агінскіх, дзе прымалі самого Петра I. Доказаць гэта немагчыма, дакументаў не захавалася, але, скажем... Але краязнаўцам ніхто не забараняе Ніхто ствараць не легенды забараняе. для экскурсантаў, Да. і мы можам слухаць і што сказаць. Нічого, Але- толькі пагаджацца. За што нас і не любяць навукоўцы, дактары навук, вось за гэта, што мы можам напрыдумаць вельмі многа. Вельмі цікавасць вялікую выклікае, ну, напрыклад, наша браварня, брова, Это вось піваварня, да. А пачакайце, а браварня ж піваварня гэта, яна, здаецца, была у свой час лепшай у Беларусі, ці першай Ну, нават як бы такой? ніхто не параўноўвае, але ўпамінаецца нават у Энеіды, паэма Энеіды на выварат. І там бакціха нейкая качмарка з Бешанковічу разлівае нямецкае пеннае піва. А само гэты, скажем, месца, фольварык называўся Стары Мар'янфельд, як бы некая нямецкая калонія. Магчыма, самі немцы, то не А што ў немцы. гэтых будынках вось было на працягу вось апошніх часоў? Там же не захавалася нічога унутры? Будынак сам у 22-м годзе адбыўся страшэнны пажар такі вялікі ў Бешанковічах. Жыць стала немагчыма, і все нейкія, или большую частку будынку прыстасавалі для жыцця. Таму это была такая маласямейная нейкая як абшчажыцце ці што, і вось апошнім часам стаіць ўжо як бы не патрэбны нікому. Пустая зусім. Можа знойдзецца Ну, гаспадар. дворцово-парковый ансамбль сохранен, то есть в первоначальном своем виде. Это и дворец, и хозпостройки, и фрагменты парка. Все эти объекты входят в список историко-культурного наследия Республики Беларусь. Поэтому всем гостям, которые посещают Бешанковича, мы І гэта адразу ў всегда цэнтры рассказываем, горада? показываем. Да. Нікуды там Нет, это в заязджаць самом направо, центре, налево, доступно потым... Вось. для посетителей. Ну, па Храптовічах, я так разумею, больш за ўсё захавалася інфармацыя, так? Ну да. Хто такія Храптовічы? Адкуль? Я разумею, што Бешанковічы край князёў ды графёў. Так, вось, так? Да, это Палац нынешний вид Храптовича. дворца Хребтова. А што зараз у гэтым палацы? Сейчас он на ремонте, это здание. До настоящего времени там была школа искусств. Ну і будзе пасля рамонту.
Будзе працягваць сваю працу. Будзе працягваць сваю працу. Вось гэта помнік архітэктуры канца 18 стагоддзя. Як бы і звязваюць мы з Іахімам Літаворам Храптовічам, знакамітай такой асобы, выбітны апошнім канцлерам Вялікага княства Літоўскага, вельмі такім добрым гаспадаром, можна сказаць, трансфарматарам сельскай гаспадаркі ў нашай. Вось, сабраў ён гэты маёнтак Бешанковічскі ключ і аддаў свайму сыну Ірынею. У спадчыну. Вось. І гаспадараў Ірыней праводзіў усе, як ён абяцаў, захаву, скажам, правілы, якія яшчэ бацька распрацаваў. Сам маёнтак Бешанковічскі ключ, ну, или, скажем так, набор маёнткаў, гэта 22 тысячи дзесяцін. Уявіце сабе, і гэта, скажем, не ўсе ўладанні Храптовіча, сколько іх было розных багаццяў. Жылі Я не магу уявіць, я так само, я просто разумею, мы з Іваном переглядаемся. Ну, на сучасны 25 тысяч гектар, калі вам лепей. Зараз зразумела. Гэтыя ўладанні раскінуліся ў сучасных 4 раёнах. Бешанковічскім, Шумілінскім, Чашніцкім, Сенінскім. Паасобку там нейкімі кавалачкамі. Вось. Самая рэзідэнцыя Храптовічаў была ў Шчорсах, знакамітая. Але вось там Адам, старэйшы сын гаспадараў пасля смерці Іахіма. А ў нас Ірыней. А вось вы сказалі, сельскай гаспадаркай займаліся, а вось што на гэтых 25 тысячах гектараў? 25 тысяч. Гэта важна. Ну, што там рабілі, што было? Ну, тут можна расказаць всю рэформу Іахіма Храптовіча. Ён не паважаў паншчыну, казаў, што людзі не будзе працаваць, і таму, як толькі утрапілі яму уладанні гэтыя ў рукі, ў спадчыну пажонкі, ён адразу перайшоў на чынш. То есть гаспадар – это ты, хто можа ўзяць у аренду кавалак зямлі, недзе гектар 10, дамовіцца з гаспадаром тады аб аплаце і ўсё, як бы. І двор, то есть сама, скажем, не ўмешваецца. Ты працуеш, плаціш грошы і ўсё. Далей, як бы, каб ты, гаспадар, быў добры, цябе з маленства трэба прывучыць. Вось, напрыклад, з 18 до 25 гадоў парабкі, так называемыя, былі пры двару. Як бы іх не пускалі, нават у карчму яны не павінны былі заходить, забаронена было. Вучыліся нейкаму рамяству працы. Потым па згодзе з уладальнікам, з Ірынеем, напрыклад, ажаніліся, як бы і нейкі нават, здаецца, імунітэт, іх можна ўжо ў армію не браць. Яны жанатыя, дзеці, Ось так. як бы Ад захоўвалася. тэрміноўкі. Вось адкуль гэтыя традыцыі цягнуцца, так. Хуценька яшчэ некалькі дзяцей, як бы, прыдбаць. Вось так. Ну і, скажем, усё грошы. Нават калі да двара патрэбны былі нейкія дровы ці што, гэта ўсе працы рабіліся за аплату. Высокае на ці маленькае ўжо было, гэта быў другое пытанне. То есть это были такие финансово, не повед... робіцца паслуга, так, і яна аплачваецца. Да, кожная праца. Гэта было, ну, як бы, ужо процілеглае паншчыне, где ты павінен просто задарма працаваць, табе ніхто ні капейкі не даваў. Ну, такі капіталістычны. Ну, для нас гэта было так, на гэтых землях прагрэсіўна, я так разумею, ну, па тых часах. Вельмі прагрэсіўна. Вось так. Ну, Ірыней гаспадарыў даволі доўга. Ён атрымаў ад бацькі ўжо ў 1795 і памёр у 1851 годзе. І доўгі час ён жыў менавіта ў Бешанковічах. І тут такая прыгожая, скажем так, ёсць, ну, не легенда, просто прыгожая расказ аб тым, як ён у Бешанковіча ўвогуле трапіў. Ён быў пры двару, спачатку Павла I, а потом Александра. Видны был там, он был высокого росту, там гауфмейстер, занимал высокие посады, але ось покахал дзяўчыну Каролину Марию Рыню. Из-за того, как взять ее шлюб, пришлось застрелить полковника гвардейского на дуэли. Вось так. І як бы двор гэты быў недовольны, нейкі чуть ли не поляк прыехаў, тут наших палкоўнікаў страляе, як бы вымушаны быў з'ехаць. І з 1808 по 1821 год фактычна жыў у Бешанковічах, пры двару не паказваючыся, бо быў у апале. І тут Вось за жанчын, так, як заўжды. І тут я не ведаю, Праблемы. што дапамагло,
Але ў 1821 годзе Александр I, каб зрабіць агляд свайго гвардейскага корпусу, выбраў менавіта Бешанковіча. Я думаю, нешта там дапамагло. Прыйшлі 60 тысяч солдат, 2-3 тысячи офицеров, и Ириней Храптович такі пір закаціў гэтаму афіцэрству ўсяму. Пасярод Бешанковічу зрабілі такія как бы часовыя збудаванні, і на чале з Александром I усе там балявалі. Ну і зразумела, што пасля гэтага ён адразу з'явіўся ў Санкт-Петербургу і там ужо быў пры А гэтае войска 60 тысяч чалавек, яны засталіся, так? А яны засталіся А начаваць дзе яны там? у Беларусі, Дзе яны зімаваць, можна так размясціліся сказаць. столькі людзей? Амаль па ўсёй Беларусі, ад Мінску да Вінні, вось па гэтых па Сенечча да Бешанковіча на ўсё. Дзе толькі былі магчымыя нейкія, скажем так, вайсковыя часці засталіся і зімавалі. На этом месте в центре Бешенкович граф Хребтович позже поставил памятник Александру Первому. Вот, и позднее на этом месте памятник Ленину находился. В нынешнее время там памятник комсомольцу. Но постамент, да, постамент давайте, и вот этих вот 8 столбиков таких вот. З Александром I не засталося? Это еще вот Столбы. осталось от памятника Каля Александру помніка Первому. столбики, А, і гэта ой, уже яшчэ показываются. Александровскія ось столпы. Да, постамент и столбики. Это А, еще еще от, Александровским. да, А помню, Ну, да. Бешанкович ж месцам трох імператораў яшчэ называюць, так? Ну да. Ну, гэта і хто можна атрымліваецца? хваліцца. Ну, про Александра I уже сказали. Не, спачатку про Петра I Петр скажем. Первый. Пётр Паўночная Паўночная вайна, люты, пачатак сакавіка 1708 года, 2 тыдні жыве просто ў Бешанковічах. Агінскія, которые валодалі в гэты час Бешанковічамі, былі саюзнікамі России, стаялі за Августа III. І таму як бы войскі рускія размясціліся, потым адышлі, а ось як бы што ён быў, тут захавалася на доўгі час Петропавловская царква, якая была пабудавана ў гонар Петра I. Як бы, ну і тых праваслаўных, которые як бы тут павінны былі ў ёй маліцца. Бо ўжо уніяцтва было, і Петр I звярнуў на гэта ўвагу. Як гэта так? Як бы недзе мне ў Бешанковічах у вас нават по праваслаўнаму абразцу памаліцца. Сказали, да, калі ласка, покажите пальцем, где пабудаваць, адышлі над палацам на 50 метров і пабудавалі. Вось. У пазнейшы час, А яна захавалася на якіх-небудзь? у пазнейшы Ага, час на былі снегу. ўжо французы у нас, яны добра намалявалі. Вось на першым плане, гэта першая Петропавловская царква намалявана. Небось. В інтэрнэце до сих пор ходит, что это касцёл, зрэдку пишут. Ну, мы памятаем, мы пачалі з таго, што не трэба верыць таму, што пішуць. Да. Вось. Ну, а плавно переходим до 812 года. І другі імператор Другі з'явіўся. імператор, Наполеон I. І ось мастакі, якія былі пры імператорскай арміі. Например, Альбрехт Адам, такі мастак-баталіст, вот он малюе такую картину. І яна называецца «Наполеон і яго войскі» ў Бешанковічах 24 ліпеня 1812 года. А мастакі пра імператары гэта як сённяшні такой прэс-пул, да, які Не супроваджае ругайся. першыя асобы. Ну, магчыма, не толькі пры імператору, але і пры першых асобах пры імператору. Тут як бы у нас, я ведаю пра 3 такіх мастакоў, якія асвяцілі для нас вайну 812 года. Это Альбрехт Адам, Фабер Дюфор. Вось он оставил нам всю панораму Бешанковичу, там намаляваў, стаяў, ужо ахоўваў просто мост, артиллерист, ну, скажем так, любитель, просто жил тут. И все наши Бешанковичи оставил для нас выглядзе. Мы разумеем зараз, дзе былі якія церквы, касцёлы, дзе стаялі. Ну, вы можете была. так пазнаць па гэтым выявам, вось што дзе было, так? Вось. Все зразумела. Наполеон адпачываў там пад дубам, які, на жаль, спілавалі. Вы не поверите, але на гэтых картинах нават і гэты дуб намаляваны. Ну, Наполеона там не бачна, дуб намаляваны. Можна сказаць, што Наполеону не вельмі было, наверное, часу много, бо можна пахваліцца тым, як краязнаўца павінен хваліцца. Да вось у Бешанковічах, магчыма, могла вайна і закончыцца, бо Наполеон распрацаваў такі хітры план, двінскі манеўр ці віцебскі манеўр. Ён у Бешанковічах хацеў пераправіць сваю армію і загарадзіць дарогу адступлення Барклаю-де-Толь. Просто не паспеў.
І, здаецца, ён не было яму часу сядзець, ён все время на правым березе там Двины глядзеў, а дзе Барклай-де-Толь? Але оказалось, ён уже адышоў до Витебска. То есть это нигде не зафиксировано, что именно он отдыхал под дубом. Да. Ни картины такой не сохранилось, ни Это сведений легенда таких. зноў. Да, Краязнаўцы да. придумали. Прыгожая легенда. Добра. Ну і трэці мастак, опять які служыў разам Фаберам Дюфором, паглядзеў, што намалявалі тыя, хто быў да яго ў Бешанковічах, і засмуціўся, скажу, я ж таксама там быў. І ён зрабіў 2 серыі акварельных малюнкаў, назваў іх проста «Пасля Адама» і «Па Фаберу», дзе перамаляваў гэтыя ўсе краявіды і намаляваў недзе сябе крышачку. Вось у вас Это, гэты который у здымачак. мяне. Вось тут, да. Это вот где он один. Ну, вось перед вами картина, можно 2 взять, вось яшчэ одна. Две Вось. одразу, напевно, не тримаю. Ну, поспробую. Наш Альберт Адам Не. показывае, як баварская кавалерія пераправляецца, бачыце, праз Двіну. Гэта ўнізе, А так. тут зараз. Мартинс, Хрысціян Мартин сам сябе. Ну, это ўжо пазней. Себе любимого. Сябе любімага на беразе рэкі Двіны, Дзюны. Прыгожы такі, адзін. Вось так. Гэта ўжо як гістарычныя анекдоты. Пашукаць. Ну, у вас же яшчэ, калі ўжо мы казалі пра Петрапаўлаўскую царкву, у вас захавалася Свята-Ілінская. Да, мы яе шануем, захавалася. І... Гэта хто паедзе, можам патлумачыць, што Который в гэта ў этом самым году- цэнтры каля аўтавакзала. Да, который в этом году исполняется Вось 150 опять лет. захавалася 50 цяжка, гадоў. у нас все захоўваецца. Сколько войнаў прашло, апошняя великайчынная, вось, напрыклад, як яна у вайну выглядала. Таму Вось мы ўжо мы бачым як на бы экранах. і вось потым сучасны від пакажыце. Таму мы вельмі рады, што она захавалася, а ў гэтым годзе яшчэ юбілей 150 гадоў, як яна пабудавана. Таму мы неяк вось асвячаем гэта ў мясцовай прэсе, ў нашай газеце «Зара». Церковь также является историко-культурной ценностью республики. Як музейны работнік, Марына Васильівна падкрэсліў абавязкова гэты момант, все правильно. Ну вось для мяне прыклад добрага гаспадарання, бо царква і ўсё, што я акружае каля, вельмі ў прыгожым добрым выглядзе. І мы гэта прыклад для нас, як мы павінны, вось тое месца, дзе мы працуем, недзе жывём, павінна так і выглядаць. Тады ў ўсёй краіне будзе ўсё блісцець проста. Атрымліваецца, мы заязджаем, адразу можна трапіць да палацава паркавага ансамбля Храптовічаў. Ну, если от автостанции, то, наверное, ближайшей достопримечательностью все-таки будет Не, являться историко... мы едем з Віцебска зараз. Уезжаем Ну, хорошо, да, тогда в таком Так, случае... тогда да. праз Віцебскае шоссе. Праз Віцебскае шосе, потым трапім адразу да Храптовічаў, так, і потым ужо заязджаем По пути еще можно зайти в музей. Так. Если дворцово-парковый ансамбль Хребтовичей. Будзе музей. будзем у прыпыніліся музеі. на Прыязджаем, останавливаемся і пачынаем хадзіць, бо гэта палаца Паркавы паркавы комплекс. Да, І который як бы захаваліся, дуб Наполеона спілавалі, як бы ён уже такім быў вельмі аварыйным стане. Каля школы находзіўся, вялізнае дупло, скажем, але ж яшчэ некалькі ёсць такога ж самага ўзросту, відаць, была нейкая алея такая дубовая. А дуб Наполеона, прабачце, гэта ён пасадзіў ці што? Вось гэта... Лічыцца, што ён сядзеў, легенда. Была перад ім Цудоўная нейкая легенда. смачная французская ежа была, і ён глядзеў на Двіну, як яго войскі перапраўляюцца. Ну, вось Вось так і кратенька. пайшло. Да. Ну, калі ласка, калі Сергей нам пакажа, вось гэты дуб на гэтым малюначку. Адразу вось за царквой. Ага. Так, глядзіце. 200 гадоў назад, Давайте скажем так. покажем. І зараз я Вось тыцну у па пальцам. цэнтры, так? Трошечку далей. Да, О, да, да, да. Вось гэты Вось дуб. гэты Там дуб. Мы разумеем, гэта па той дарожцы, па якой гулялі графіні, графы, графіняты, і там яна захавалася ад палаца, такая дорожка для пахода на Двіну. Много чого захавалася, калі пахадзіць. Прыходзім у садова-паркавы наш ансамбль, разглядываем графскія пруды. Прычым ёсць там, скажем, як мы называем, чорны пруд графскі, ёсць сажалка для закаханых. Правда, адны гавораць, это ў выглядзе сонца, другія ў выглядзе луны, ну, ці луна, ці сердце, каму што бліжэй. што спадабаецца. Мне распавядалі вельмі прыгожую такую легенду аб тым, Ніхто там не ўтапіўся, нічога.
калі маглі разбіць галаву, калі яна была пачышчана добра, там бетоннае дно. Але вось чысцілі неяк, зрэдку робяць гэта і дасталі такую свінцовую, здаецца, коробачку. Прыгожую, са дна. Ну, понятно, раскрылі тут же паглядзець, а што ж там. І там такое струхнелае, атласнае сардэчка. Таму, як бы, вось нехта прыйшоў, дзе свае каханы, кажа, я табе аддаю сваё сэрца, рабі, што хочаш. Але каб яно больше нікому не дасталася, хай яно там будзе. І кінулі. І знайшлі потым. Потым Дасталася знайшлі. ўсё ж такі Все ж таки комусь Дасталі. досталося твоє Ось серце. так. Потым ідзем до царквы і потым, я так разумею, можам крыху так абагнуць царкву і спусціцца да дзвіны і пагуляць па пантонным мосце. Ёсць Так? у нас пантон. Парому ўжо няма. На жаль, таксама, ну, зараз як экзотыка успрымаецца. Гэта, ну, раней была такая абсалютна штодзённая з'ява, зараз з паромамі цяжкавата. Але пантонны мост ёсць, ён Действующий, да. С Увесь, весны до осени. увесь час у нас пантонныя мосты наводили ў час войны. Приходили французы, наводили пантонный мост. Приходили немцы, наводили пантонный мост. Апошніх 10 гадоў з мірнага часу таксама у нас уже 11-й год. Мы вельмі рады гэтаму, тому што можна пераехаць лёгка з аднаго бока на другі. Ну, а заўжды яшчэ кожны населены пункт, ён любіць хваліцца сваімі знакамітымі ўраджэнцамі. Я думаю, Бешанковічы не выключэнне. Ёсць кім пахваліцца? Зразумела. Ну, Таких даже много. Записывайте. з каго пачнём? З мастакоў? Можно, да, с художников. Саламон Юдовін, скажем, мы заўсёды павінны памятаць, што мы знаходзімся ў чарце яўрэйскай аседласці, і большасць жыхароў Бешанковіча ў пэўны час гэта былі яўрэі, а сярод іх вельмі былі і дактары добрыя, навукоўцы, мастакі. Вось такім з мастакоў быў графік вядомы Саламон Юдовін. Нарадзіўся ён у 1892 годзе, вырас у Бешанковічу, потым атрымаў паступова ў Віцебску, здаецца, вучыўся ў Санкт-Петербургу, ну, як бы, і ўвесь час нешта рабіў, рэзаў гэтыя свае гравюры, не забываючы аб сваіх родных Бешанковічах. Нават калі гэтыя яго, скажем так, мастацкія вырабы яны пра што-небудзь распавядаюць іншае, а на іх можна пабачыць нейкія пабудовы, ці цэркву пахожую на Бешанковіцкую, ці сінагогу, ці яшчэ што. Асабліва вызначыўся Саламон Юдовін як кніжны ілюстратар. Вось я больше не ведаю, там больш за 60 кніг, дзе ёсць яго вось гэтыя гравюры. Запрашалі яго часта, мог ён, здаецца, гэта ўсё рабіць, як бы, ну, з аўтарам дамовіцца, як бы, што трэба аўтару, і ўстаўлялась гэта ў кніжку. Если раней кніжка была цяжка зрабіць, надрукаваць трэба было асобна тэкст, асобна гравюру, зараз намнога лягчэй, але Усё камп'ютер. мастакам, здаецца, ад гэтага дрэнна. У іх паменшыліся заробкі. Бо гэта ж все нейкія фінансавыя. Немалаважнае пытанне. Да. Вось. Таксама Глікман такі, як бы, вядомы мастак, ну ўжо больш сучасны, вось, а таксама нейкі час жыў у Бешанковічах. Вось. Мы ганарымся і нашым мясцовым, якія засталіся ўсё жыццё, это Іван Тимофеевич, Бабаедов, вось, як бы, выставляем раённага члена Саюза мастакоў. Усё жыццё ён пражыў, працаваў, выкладаў у школе, там, дапамагаў адбудовы царкву. Як бы гэтыя карціны ёсць у нашым музеі, вось, Васільна можа распавесці. Вот давайте вось зараз якраз перарвемся, таму што трэба абавязкова перадаць нам яшчэ прывітанне бабулям, дзядулям, знаёмым, родным, для тых, хто застаецца зараз дома, а потым вернемся і ўжо пойдзем, напэўна, у музей.
Всем привет, друзья! Это рубрика «Привет, бабуля, дед, привет!» Рубрика, в которой мы дарим свое тепло, свою заботу и любовь нашим бабушкам и дедушкам, передаваем приветы. Сделать это очень просто и элементарно. Берем свой инстаграм, открываем профиль, записываем им привет в видео сторис и отмечаем там аккаунт Беларусь4 Витебск. Если вы это все сделаете, то вы автоматически попадаете в нашу программу, и они смогут увидеть вас по телевизору. Ну а пока приветы на сегодня. Давайте смотреть. Привет! Привет! Бабушка Наташа и деда Лёва. Пожалуйста, оставайтесь дома. Если вам надо что-то купить, пожалуйста, одевайте маску и перчатки. Пока! Пока! Привет, бабушка и дедушка. Я дома, я скоро приеду. До скорого встречи. Привет, бабушки и дедушка. Не уходите из дома. Мы потом с вами обязательно увидимся. Здравствуйте, дорогие бабушки и дедушки. Я по вам очень соскучилась. Я надеюсь, что скоро карантин закончится, и мы с вами встретимся снова. А чтобы вы не скучали, я вам расскажу стишок. Я с бабушкой своей дружу давным-давно. Она во всех затеях со мной заодно. Я с ней не знаю скуки, она со мной... И все мне любо, в ней. Она бабушкины руки люблю. Бабушкины руки люблю всего сильнее. Это были все приветы на сегодня. И помните, в нашу программу попасть очень легко. Запишите своим бабушкам и дедушкам что-нибудь в Instagram Stories. Отметьте там аккаунт Беларусь4 Витебск, откройте свой профиль, и все, вы автоматически в нашей программе. Ну, уже в следующей. На сегодня все. Пока! Ну што ж, сябры, мы зараз прагуляліся ўжо так збольшага па Бешанковічах па цэнтру і будзем заходзіць у музей, і там нас сустракае Марына, якая дырэктар гэтага музея раённага гісторыка-краязнаўчага. Што за музей, калі, як? Значит, Бешенковичский районный музей основан 24 апреля 1979 года как музей боевой славы, который открывает свои двери для посетителей 25 июня этого же года. Вот. Позже, уже в 1981 году, музей пополняется экспонатами, расширяется и становится историко-краеведческим, уже более расширенный диапазон. И в 1987 году музей переезжает в двухэтажное здание, там появляются новые экспозиции. Значит, первый этаж у нас посвящен истории Бешенковичского края от первобытности и заканчивается Великой Отечественной войной. Эти экспозиции у нас сохранились с момента их создания. Вот, посетителям всегда нравится. Ну там, где першабытных, там есть и... Значит, О, да. Вот, так это уже у нас... Это несколько лет назад музей так выглядел, да. В нынешнее время вот современная фотография музея, можно показать поближе. Значит, в первом зале у нас рассказывается история Бешенковичской земли от первобытности И вот эти першабытные там со знаходками, есть да, там все. до 1917 года. Значит, самым уникальным экспонатом в первом зале являются обломки бивня мамонта, которые были найдены на территории Бешенковичского района. Очень много экспонатов, которые находятся во время раскопок на Кривинском торфянике, которые проходят ежегодно. Вот. Стоянки впервые были исследованы Михаилом Михайловичем Чернявским. Вот. Он долгое время возглавлял эту работу.
И затем эту работу продолжает его сын Максим Михайлович Чернявский, вот, и ежегодно. Там есть шмат, цел- что шукать, что доследовать, так? Конечно. Каждый год находится что-то новое. Вот, все экспонаты забираются на исследование изначально в Минск, но потом пополняются Что отдадут, музеи. то и будем А потом, музей. ну, не только наш музей пополняется данными экспонатами, и Национальный музей пополняется. Вот, это и украшения древние, это и инструменты древние, это и роговые топоры, и каменные топоры. Вот. Ну і побутові некие речі такі. Да, да, да. Вот Это- затем это- в первом зале мы еще рассказываем про основные события, связанные с Бешенковичским краем. Это и про посещение императорами Бешенковичей, и про дворец Хребтовичей рассказываем. Также рассказываем про битву под Островно 1812 года, про Наполеона, который навещал Бешенковича и Бешенковичский край. Вот. Ну и затем переходим во второй зал. Во втором зале начинается рассказ с революции 1917 года. Вот. Станислав Петрович, что вы хотели про Ну, 1917 вы только починаете пояснить? революцию 17 года, а я на гэтым заканчиваю про уладанне Бешанковичем роду Храптовичу. А апошні уладальник Константин Аполлинарович Храптович-Бутинев. В інтэрнэце, калі залезть, вельмі много путаніцы, бо яго сын потым быў Аполлинарий Константинович. І з гэтага, але вось трэба запомніць, Константин Аполлинарович быў такі, ну, выбітны чалавек, і з ім на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў ён нешта рабіў. Яшчэ сваім дзядзькам Михаилом Ірынеевичам, дзе в сярэдзіне 1875 годзе, здаецца, ён быў пастаўлены як упраўляючы всеми беларускімі маёмасцямі тут на як бы і ён і цагельні будаваў, там млыны нейкія рэканструіраваў, напрыклад, з жывёльнай цягі пераходзілі гэтыя ўсе прадпрыемствы на якую-то машынную паравую цягу і так далей. Прыдумаў кляміць бешанковіцкі наш кірпіч ці цэглу як бы буквы Б. І я смяюсь, как гляньце Бешанкович і Б, все говорят, наверное, Бутиневский, як бы, бо гэта по свайму баце, жаночая лінія, скажем так. Прабачце, а потым гэты матэрыял, вось кірпічы гэты, яны сустракаліся, ну, па-за межамі ж Бешанковічаў дзе-небудзь? Станислав Петрович никуда не дае вывозить у его коллекции. Значит, Станислав Петрович собирает эту коллекцию. Она пополняется постоянно, коллекция кирпичей. Выставляем выставки кирпичей. Вот сегодня буквально... Вот сегодня у нас камин уже один пошел. И сегодня областной краеведческий музей пополнился 4 кирпичами из коллекции Станислава Петровича Леоненкова. я скажу так прасцей, у якіх бы закуточках Бешанковічскага района не быў, я заўсёды сустракаю у нейкіх печках уже развалілася дзіне гэты бутіневскі кірпіч. Бо ён быў вельмі добрай якасці, скажем, прайшоў нейкую сертыфікацыю, і таму яго выкарыстоўвалі. Зразумела, што і далей вывозілі. А магчыма, пад віне, ёсць выпадкі, калі наадварот, правда, пад віне і к нам прывозілі, аж з Дынамурга там нейкі ці адкуль яшчэ. То есть, ну, каб далёка везці, трэба было транспарт. У той час гэта быў гужавы, таму, ну, не разгоніся. На 1000 кіламетраў гэтых 20 цаглін не павезеш. Таму, як бы, недзе ўсё ж быў прыдзел в адлегласці. Вось. Далей, Константин Аполлинарович быў членам там маскоўскай, здаецца, нейкі навуковае супольніцтва, пісаў навуковыя кнігі. Для нас ён напісаў гісторыю Бешанковічу. Але шкада тое, што гэта была графскай рукой напісана, в адном экземпляры такі фаліянт, захоўвалася ў палацы, і вось 17-й год і графа Константина Аполлинаровича прагналі, і гэта напісана ім гісторыя, куды, зразумела, знікла. Да і палац к 21 году стаяў уже такі паўразбурны, без крышы. Занядбаны. Той самы Саламон Юдовін да нас прыязджаў ужо з Віцебска, аглядаў яго і казаў, што трэба нешта рабіць, давайте рамантаваць. Адрамантавалі, зрабілі сярэднюю школу і гэтым фактычна выратавалі. Вось. Таму, ну і самае, што цікавае, што можа нам напомніць аб родзе Храптовічаў, это родавая каплічка. Пасярод бешанковіцкіх могілак знаходзіцца вось як бы такая прыгожая пабудова гатычнага стылю.
Да, і Так, тут пахаваны Где гэта таксама ў цэнтры? у Бешанковічах на грабадзянскіх ужо Это уже не в могілках. центре, на окраине. Ну, не ў цэнтры, на ўсходняй паўночнай акраіне. Як мы заязджаем па вуліцы Віцебскае шоссе, это самае галоўнае, што трэба запамятаць. Ну, направа там можна павярнуць, спытацца і пакажуць. І пабудавана яна вось тых самых. Константин Аполлинарович пабудаваў ее на магіле сваёй бабулі Каролины Марии Ренё. И опять... За которой За якою стрілялися, да. І якби, я не ведаю, пощастила їй у 1807 году, що за її стрілялися і потім, здається, щаслива вона жила. Померла, і тут і кришечку не пощастила, бо коли вона померла, поблизу от її ввогуле ні одних родних не було. Іриней поїхав у Щорси, каб неякі справи там вырашыць, яму ўжо ад брата памершага засталіся, яны вырашаў там спадчыну. Дзеці яе усе былі далёка за межамі, у Константинополі, в Рыме, там Неаполі. Якби хавалі яе адну, толькі нейкі, которая прыслуга там была, нейкія разам. Вось. У 1881 годзе унук паставіў каплічку тут. Потым пахаваў тут сваю маці, Марыю Будзеневу, і потым з Карсбада, знаецца, Карсбада прывёз яшчэ і Ірынея, які там паехаў ужо ў канцэ жыцця, скажем, лячыцца, там памёр, на водах лячыўся. Усе былі перавезены, вось яны, графская сям'я. Ірыней Храптович, Кароліна Храптович, іх дочка Марыя, вось пад гэтай каплічкай. Аб гэтым мы памятаем. Вертаемся. Да, вертаемся во второй зал. Так, в другую залу вернулись. Музей. Да, там же, кроме революционных событий, мы рассказываем про местных уроженцев нашего района, то есть кем мы все-таки гордимся, которые служили на крейсере «Аврора». Вот, и другими какими-то действиями, да. Прославились справами своими. Прославились, да. И уникальным предметом, можно сказать, у нас там является картина провозглашения советской власти в Бешенковичах. Это вот как раз-таки... Это вот эти люди на фоне. Да, это как раз-таки дворец. А мастаки, я читаю, тут просто на отвороте написано. Горбунов Игорь, Виктор Кухаров, Александр Лапшин. Это художники-оформители, которые занимались оформлением как раз-таки экспозиционных залов нашего музея, вот, которые внесли очень большой вклад в наш музей. То есть они также собирали и пополняли музей экспонатами. То есть это не только работа сотрудников музея, но и вот этих вот художников. Вот здесь вот они еще есть. Вот как раз-таки запечатлены моменты создания экспозиции. Здесь вот как раз-таки делают диораму «Битва под Островно». И она заховалась, так? Да, да, она сохранилась и довольно-таки в очень хорошем виде, хоть уже и стоит 30 лет. Зрабілі так уже якостно. Так, ну протягивайте. Ну и третий, четвертый зал посвящены истории Великой Отечественной войны. Вот, там мы обязательно упоминаем наших героев Советского Союза, уроженцев Бешенковичского района. Их у нас 5. В залах музея находятся бюсты этих героев. Вот, и то есть детки всегда могут не только посмотреть, но и сфотографироваться на фоне этих героев. То есть всегда им это запоминается. Ну, глядите, вот, и зараз... так. Да, значит, на втором этаже у нас 2 зала отведены временным выставкам. То есть выставки делаем... И они меняются, экспозиции. Да, да, да. Эти выставки постоянно меняются. Выставки оформляются и каким-то памятным событиям, и какие-то творческие работы, бывает, выставляем. И вот недавно были к юбилеям со дня рождения художников Ивана Тимофеевича Хруцкого, которым мы также гордимся. Уроженец Бешанковицкой земли. Да, да, с Улы. Вот. И Ивана Тимофеевича Бабоедова также выставляли картины. Вот его сын живет в Бешенковичах, и у него дома очень много картин сохранилось, которых у нас нет еще в музее. Поэтому мы всегда берем для экспонирования картин. Вот. Кроме выставочных залов, еще есть долгосрочные у нас выставки. Это крестьянская изба.
Вот там деткам вообще всегда очень интересно, потому что все можно потрогать Вот, где-то. это самое галоўнае. Да, Потому что там мы всегда- сумно, когда приходишь в музей, ничего не Где-то что-то нельга можно и докрануться. потрогать, конечно же, с разрешения экскурсовода. Вот там мы проводим не только занятия в виде какой-то экскурсии, но и в виде игр, в виде каких-то викторин, в виде квестов. Квесты стали очень часто проводить. Вось, распавядзіце, Да, таму то што есть там мы зараз, всегда- зараз такія формы, разумееце, ўжо настолькі спакушаныя наведвальнікі, што ўжо проста пахадзіць, паглядзець, што там за шклом, ужо не задавальняе гэтага мала. Да, совершенно верно, так и есть. Значит, во время прохождения квеста детки выполняют определенные задания, ищут какие-то предметы, собираем буквочки, собираем потом в конце слово и получаем сладкий приз за это. А для дарослых ёсць квесты? То же самое, Для солодкие взрослых- призы. Для взрослых у нас разработаны городские квесты. Есть городской квест по Бешенковичам, то есть разработаны задания, карточки с заданиями. Вот выбираешь любую карточку, находишь эти места, фотографируешься на фоне их и фотографии приносишь в музей. Есть фотоквест, то есть, допустим, вот предоставляем фотографии, например, старого, да, периода, либо вот у нас много Ну, значит, не фотографий старый, фотоздимок 1910 вот года, да, Так. есть фотографии. І треба сфотаграфаваць, што зараз на Да, гэтым месцы да, да, знаходзіцца. совершенно так я верно, разумею? да. А глядзіце, гэта можна зрабіць, ну, паехаў, напрыклад, Іван, ён, ты быў у Бешанковічах? Ён не быў у Бешанковічах. Приглашаем. Ці можа ён прайсці гэты квест, ці спачатку трэба, напрыклад, дамовіцца з музеем, ці там са Станіславам, каб Ну, прайсці экскурсію? Не, но Можно- после сегодняшней программы я уже пройду квест, мне так Ну, сдается. возможно, да. Разом поедем. Я тебе все покажу. Задание можно, в принципе, получить через интернет. Задание квеста, поэтому можно уже с отгадками прийти в музей. А, яны онлайн ёсць, і можна Да. ўжо... Во, глядзі. А есть вот это задание уже с отгадками, уже готовые? Ну, отгадки, знаете, музей отгадки не прописывает в интернете. Это уже местные жители. Уже начинается там спор, то есть кто правильно отвечает, кто неправильно отгадывает. Да. Ну вот, таким образом. Ну, вы нам- Кроме, значит, крестьянской избы, еще посещаем мы ретро. мы яшчэ не прайшлі Нет, ўсе залы, а я конечно, ўсё ретро- Сколько комната. поверхов у вашем музее? Два. Два поверхи? Да, два Поверха, этажа, мгм. да. Ретро-комната. Значит, там Гось, Ваня, гось. А, все, бачу. Там уникальным экспонатом у нас является телевизор 3 в одном советского периода. Это и проигрыватель, и радио, и телевизор. Вот. Но он, к сожалению, в Ваня, нерабочем... что тебе так... Я не разумею, про что Рассмешила. про что вы. Он, Что к интернета сожалению, николи не в было? нерабочем состоянии, но у нас есть патефон, отдельно патефон в рабочем состоянии, где мы постоянно Ну, во его время можно- экскурсии, да, обязательно включаем и проигрываем какие-то Нет, пластинки. это И же- когда вот маленькие детки, то есть им это вообще в новинку. Да и не да, они- только маленькие, вы разумеете. А пожилые люди, они даже, знаете, вспомнят песню и даже А, напевают ну иногда. гэта я буду напевать. А гэта вот пластинки з нейкімі песнямі, якія былі папулярныя В советский период, да. Ну, у нас грамм-пластинки есть не только с музыкой, с мелодиями, есть и где сказки зачитываются, есть где-то, то есть раньше в школьной программе тоже, то есть история, допустим, или там география преподавалась не только по учебникам, это и на грамм-пластинках мог материал записываться, вот. То есть грамм-пластинок большое количество у нас хранится на разные тематики. Гэта як нейкае такое Дистанцыйнае дистанцыйнае навучанне, так, па сённяшнім мерам. Ну и заканчиваем мы экскурсию залом этнографических экспонатов, зал этнографии Бешенковичского края. Там также есть уникальные экспонаты. Это и сундук с приданым. То есть раньше девушка, все, что она умела делать, шить, вязать, вышивать, она все складывала себе в сундук, с которым позже выходила замуж. І Вот гэтага также- было дастаткова.
так? То Ну есть- да, квартира, машина не обязательно была. Вот Держи сейчас, с собой куфр. Хоп, Мгм. и пришла. Всё нормально. Я со своим. Мгм. кроме сундука, уникальным предметом можно считать и ткацкий станок, который, ну, он немножко не в рабочем Працує? состоянии. А, нет. Да, немножко не хватает деталей для рабочего состояния. Ну и еще одним уникальным и очень интересным, конечно же, экспонатом является картина «Торговая площадь» Бешенковичев. Гандлёвая Это вот, площадь. да, где рынок раньше Ага. находился. Тихоненко. Да, Это это, автор, это так? художник, да. Мгм. Автор мастак. Ага, Бешенковицкая ярмарка, Кирмаш. О. Да, это как раз-таки, где был разбит бивак, про который рассказывал Станислав Петрович. Это вот на этом месте. То есть там вот Что просматривать- зараз тут? Ныне, на данный момент там находится парк комсомольцев, Мгм. памятник комсомольцам, целая аллея танков, целая Музей аллея, военной техники под открытым А, небом. вот. целая аллея якорей. Гэта которые- насупраць амаль што выканкама, так я разумею, Да, насупраць Леніна. да, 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 Ленін да. паказвае якраз Да. куды ісці. Да, да, Ось, да, да, ага. да. Там целая аллея якорей, которые были подняты из дна нашей реки Западная Двина, Мгм. вот, которой мы также гордимся. Мгм. Цікаво. А, Ну, еще, то есть, получается, вот на этой картине, то есть, ну, много чего же уже видоизменилось, но Ну, вот ведомо. амбары вот у нас сохранились 2 до сегодняшнего времени. Вось, глядзіце, гэта калі пойдзеце, у нас ці ёсць там фотаздымак такі, не ведаю, у рэжысёра. Гэта калі пойдзеце прагуляцца на пантонны мост, Да-да-да. вось вы можете пабачыць гэтыя сапраўдныя старыя амбары. Гэта якое Середина стагоддзе? 19 стагоддзя, 150 годов более уже. 150, более за 150 Зараз там гадоў што-небудзь у амбараў. гэтых амбарах захоўваецца, ці гэта больш? Ну, в одном некая да, там деятельность очень- проводится, очень уже мало, лесопилка да, некая. Один практически стоит закрытый. Было их 3, один взорвался. Некие наши подпольщики там заклали мину, и на вот взорвали некие боеприпасы То есть их немецкие изначально еще в было. войну. их изначально 3 было, сохранилось 2. То есть в них хранился товар, который потом сплавлялся по реке, по торговому пути из Бряку к реке. Вось. Ну все, нават амаль цэлая экскурсія зараз была. Я не ведаю, ёсць смысл ехаць вось пасля того, як вы ўсё распавялі? Ёсць, Все, ёсць. Мы ёсць. вас запрошаем. И если мы перейдем вот через понтонный мост, и там на подъеме... Там брукаванка, Да, совершенно верно. там брукаваная дорога. Совершенно Оп, верно. не, я ведаю. Так што трэба ехаць. Сябры, сапраўды, вельмі цікава сёння атрымалася. Дзякуй, што прыехалі да нас, знайшлі час. Запрашаем всіх прыязджаць у Бешанковічы, можна ў музей, можна, я думаю, Станіслава сустрэць на вуліцы, хаця наўрад ці ён яшчэ па ваколіцах, там, ну, вот такая прагулачка 25 кіламетраў туды-сюды, гэта нармальна, там, штодзённа не ведаю, але краязнаўца, гэта такая праца. Еженедельно, можно сказать, такие Ну, что прогулки. ты Есть мэта у меня. Усяго 230 населенных пунктов, а у меня фотоздымки только недзе каля 200, где я стою каля дорожных этих показальников яшчэ и 30 фотографируюсь. засталося. Яшчэ каля Яшчэ 30. 30. Ну потым пашырайцеся на суседнія раёны, так сказать. Так, справді, дзякуй вялікі. Ну і запрашаем всіх у Бешанковічы і развітваемся з нашымі гасцямі і з вами таксама. Напрыканцы наш музычны нумар, гэта будуць беларускія зоркі. Усім нясумнага вечара, беражыце сябе і пакуль. Гимнастерки и кители на войне как броня. Я вернусь победителем, ждите дома меня. Не привыкли бояться мы и в окопах дрожать. Наше дело солдатское, мы идем воевать. А пока перекурами перед боем живем и с улыбками хмурыми тихо-тихо поем. Все когда-то закончится, и закончится бой. Без победы не хочется
Подождите, родители, защитит вас сынок. Я вернусь победителем в тихий майский денек. Я вернусь победителем после сотен атак. Я вернусь победителем, по-другому никак. Я вернусь победителем, ждите скоро назад. Я вернусь победителем, я же русский солдат. Если пуля случайная гимнастерку мою